Ведаеце, адзін з апошніх прысудаў смяротных, ён якраз быў у гомельскім рэгіёне, гэта жыхара на роўлі, да? Верховны суд пакінуў без зменаў гэты смяротны прысуд. Ну і па ўсей верагатнасці гэтага чалавека прыведуць смяротны прысуд у выкананне. Дзеля таго, каб звярнуць увагу грамадскасці, да, мы на 10 жніўня замовілі ў гомельскі гарвыканкам пікет, на якім плануем звернуть увагу грамадскасці вось менавіта на тую тэму, што дзяржава маўчыць, дзяржава не зацікаўлена, не вядзе дыялогу ў грамадстве на тэму смяротнага пакарання. Чаму да сённяшняга дня наша краіна з'яўляецца адзінай краінай у Еўропе, дзе прымяняецца смяротнае пакаранне? Тым больш, што вось міжнародная амністыя, гэта вядомая праваабаронча арганізацыя, яна такую бестэрміновую акцыю, да, аб'явіла адразу пасля гэтага смяротнага прысуду. Вось. Міжнародныя ўсе палітычныя, грамадскія арганізацыі, яны таксама заклікаюць беларускі ўрад з высокіх недзе там трыбун у Еўропе, заклікаюць беларускі, кажуць, што гэта праблема ляжыць у палітычнай плоскасці, яе патрэбна вырашаць палітычна, а не ссылацца на той рэферэндум, які адбыўся звыш 2 дзесяцігоддзяў таму. Вось. І вось гэтай маленькай акцыі, якую мы плануем правесці ў Гомелі непасрэдна, мы там будзем распаўсюджваць якісьці такія вось матэрыялы, прысвечаныя смяротнаму пакаранню, расказваць людзям, звяртаць увагу людзей. Вось такімі маленькімі кропкамі, маленькімі шашкамі мы ўсё ж хочам прыблізіць нашу краіну да таго моманту, калі будзе накладзены мараторый на смяротнае пакаранне.